Зося, прывітанне. Спадзяюся, ты мяне чуеш. Наконт актаў, глядзі. Мы вось адкрываем гэты файлік ад бухгалтара, выбіраем укладку пользования платформе 2003 год. Гэта вось тут дзяўчаты акты, якія нам трэба з табой знайсці. Ну, а дакладней нам іх трэба стварыць. Далей мы открываем у браузеры. Я табе зараз покажу. Я табе скіну спасылку, значыць, вось ты зойдзеш, залагінішся вось на такую старонку ў дырэктуале. Гэта адмінка дырэктуала. Гэта вельмі важная рэч, таму я тебе папрашу тут вельмі акуратна націскаць толькі тое, што нам трэба. Значыць, глядзі, вось тут як завуць клінераў нашых дзяўчат, яно адразу адкрываецца на вось старэйшых клінерах. У прынцыпе, яны нам і патрэбныя, старыя гэтыя клінеры. Значыць, глядзім яшчэ раз. Вось нам трэба Кекелева Наталья, 14.04.23, 14 красавіка 23 года. Шукаем тут вось Кекелеву Наталью. Шукаем, дзесьці яна была адной з першых, ну вось, дарэчы, яна адна з першых. І націскаем вось тут вось на сінюю яе веб-юзер. Націскаем і адкрываецца, вось адкрылася яе картка. Прагортваем ніжэй. Я без мышкі, таму мне не вельмі зручна. Дагортваем да вось гэтай назвы. Ссылка на пользователя из Bittrex. Бачыш, тут вот синеньким спасылка, яна клікабельная. Націскаем. І вось вылазіць на яе інфармацыя. Нам патрэбная інфармацыя, вось гэта ўнізе, акты клінера. Акты клінера, яны не па парадку, то бок яны не ў храналагічным парадку. Бачыш, яны ў разнабой неяк. Нам трэба, як ты памятаеш, 14 красавіка 23 года. Гэта можа быць не абавязкова 14 тут. То бок 14 яна перавяла грошы на кампанію, але акт мы маглі там дзень да, дзень пасля. То бок, калі ты не нашла менавіта 14.04.23, значыць, шукаеш прыблізна. Але тут мусіць быць менавіта, ну, я спадзяюся, 14.03. Так, вось я не бачу 14, бачу, ёсць 13.04. Пакуль іншых не бачу, давай паспрабуем яго адкрыць. Націскаем адзін раз. Сума акта 164,54. Вяртаемся ў нашу таблічку, звяраем 161,54. Вяртаемся назад. І вось цяпер глядзім. Тут у нас 3 заказа. Вось яны, бачыш? Вось яны. 58.23, 58.12, 57.87. Значыць, бяром першы. 58.23. Открываем Bittrex. 58.23. Шукаем гэты заказ. Вось ён, правяраем. Кекелева Наталья, дата, нумар і вось гэтая сума. Ну, то бок, вся інфармацыя, якая нам патрэбная. І мы гэтую інфармацыю, вось гэтую суму, што гэта была аплата наяўнымі, вось гэтая сума, ну, дакладней, вось сума, якая... Ой, так не трэба рабіць. Сума, якая яна атрымала на рукі, гэта была 264,9, таму што там быў купон на 15 рублёў. А сума, на якую была налічана зарплата, то гэта 279,9. І нам вось гэтую дату заказа і вось гэтую суму, і суму яе ўзнагароджання трэба внесці у акт. Акт я табе дасылала прыблізны. Так, у мяне яго, на жаль, зараз няма адкрытага. Вось, таму я табе дашлю пазней. То бок, ты гэта вносіш в той акт, і там будуць яшчэ іншыя, атрымліваецца, яе заказы. Тое самае ты робіш 58.12, шукаеш заказ у Bittrex, 57.87.
разносіш сумы, і ў цябе мусіць атрымацца сума акта таксама сайсціся 161,54. І вось, значыць, тады у нас акт будзе наш гатовы. То ты тады выдзяляеш тут жоўтым, дата акта ставіш сюды, атрымліваецца, у нас тут будзе 13.04.2023. Нумар акта, я не памятаю, ну, по-моему, не трэба браць менавіта з дырэктуала. Зараз мы паглядзім у 22-м годзе. Нумар акта 1, 2, 4, 5. Нейкія такія дзіўныя нумары мы можам ставіць, напэўна, знаеш, які нумар? Давай поставім вот так, 13.04. 1. То бок, ой, тут трэба памяняць. Так, что тут у нас? Logical, просто текст поставим. Не, что-то не тое. Что-то не тое. Что я тут натворила? Это у нас... Тут будет номер акта. Ой. Карацей, мне тут на маку ўсё не зразумела, нешта ўсё новае. Трэба паставіць проста звычайны... Карацей, нумар акта трэба, каб быў проста звычайны нумар. І ён мусіць выглядаць як 13 дефіс злучок 0,4. Гэта нахіленая полоска 1, то бок ад гэтай даты першы нумар. І суму акта ён, ну, в прынцыпе, мусіць супадаць. Вось, і, значыць, гэта жоўтым. Ну, калі зробіш, да, заліваеш жоўтым, гэта будзе значыць, што яно гатовае. Ну, зараз я заліўку прыбяру, таму што у нас яшчэ гэта не гатовае. І, карацей, далей бярэш. Ці вось можаш адразу глядзі, кекелева у тебя ўжо адкрыта, глядзіш далей. Яшчэ у нас кекелева ёсць 6.06.23. Значит, тут зачиняем. Зноў наша кекелева. Націскаем. І нам трэба 6.06.23. Так, 23.06. Вот, ну, вось хутчэй за ўсё вось гэта. 5.06.23. Ага. Быў выдалены такі акт чамусьці. Давай яшчэ раз паспрабуем. Так, заказ. Не, нам трэба менавіта. Давай такі паспрабуем. 44 рублі. Не тое, што мы шукаем. У нас мусіць быць на 437 рублёў. Гэта не тое. Десятое, 23. Давай паспрабуем ось такі. 319,54. Ну, таксама не тая сума.
Нам трэба 437. Вот, 319 зато 8 ёсць, так? Знайшлі вось гэты. Не знаходзім вось гэты. Напісана, што выдалены гэты акт. Чаму ён выдалены? Незразумела. Ну, паглядзім, калі штосьці не знойдзем, будзем уже там на месцы думаць, як даць рады. Карацей, вось табе трэба зрабіць такія вось акты. Вось далей там, я бачыла, будзе, напэўна, Мацыгора, Сазановіч. Ну, вось яшчэ хтосьці з гэтых дзяўчат. Па спісе. Вот нам трэба 23 год. І так. Это 21. Написано 20, так, 24 год. Адкуль гэтыя акты? Хто іх рабіў? Я не ведаю, запытаю бухгалтара. Вось, карацей, такім чынам нам трэба падрыхтаваць акты. Шаблон я табе дашлю, хаця я, напэўна, табе шаблон дасылала. Ну і там трэба будзе вставіць іхныя дзяўчат гэтых прозвішча, імя па бацьку.